Вітаю вас, сябры! Мяне завуць Максім, і вы глядзіце разумную раніцу. Сёння ў нас асаблівы выпуск. Я вам раскажу пра звычайнага граеўскага хлапчука, якому наканавана было стаць першым героем суверэннай Беларусі. Владзімір Карват нарадзіўся ў Брэсце 28 лістапада 1958 года. З дзяцінства цікавіўся тэхнікай і авіяцыяй. Учыўся ў 8-й школе абласнога цэнтра. Педагогі ўзгадваюць яго старанным вучнем, аднакласнікі шчырым добрым таварышам, займаўся футболам. Але больш за ўсё марыў пра неба. Скончыў армавірскае вышэйшае ваенна-авіяцыйнае вучылішча лётчыкаў. Служыў на далёкім усходзе, дзе пражываў разам з жонкай і дзецьмі. У 1994 годзе Владзімір Мікалаевіч вярнуўся ў Беларусь. Быў назначаны начальнікам паветранай, агнявой і тактычнай падрыхтоўкі 61-й авіяцыйнай базы ў Баранаўчах. 23 мая 1996 года падпалкоўнік Карват здзяйсняў вучэбна-трэніровачны палёт на Су-27. У 22 гадзіны 52 хвіліны на вышыні 900 метраў у кабіне самалёта пачаўся пажар. Лётчык атрымаў загад катапультироваться, але пад палаючым самалётам знаходзіліся жылыя дамы, вёскі, арабаўшчына. Владзімір Карват прыняў рашэнне адвесці самалёт, каб не загінулі людзі. Самалёт упаў каля вёскі Малое Гацішча. Вяскоўцы былі ўратаваныя, але мужны лётчык загінуў. Беларусы назаўсёды захавалі памяць пра земляка. 21 лістапада 1996 года загадам прэзідэнта краіны Владзіміру Карвату за выключную мужнасць і гераізм пасмяротна было прысвоена званне Героя Беларусі. Так граеўскі хлапчук стаў першым героем суверэннай Беларусі. Яго імя носяць вуліцы ў Брэсце, Мінску і Арабаўшчыне, сквер і бульвар у Баранавічах. Створана экспазіцыя ў часці, дзе служыў лётчык. На месцы гібелі усталяваны памятны знак. У 2000 годзе на бульвары касманаўтаў у Брэсце адкрыты помнік першаму герою Беларусі. У 1997 годзе яго імя стала насіць сярэдняя школа нумар 8 горада Брэста, дзе ў 2012 урачыста адкрылі музей. Прыклад брэстаўчаніна стаў трывалым арыенцірам для тысячаў хлопчыкаў і дзяўчынак, якім належыць будаваць далейшы лёс Беларусі. Чакаем ад вас зваротнай сувязі, сябры. Добрага дня, да пабачэння!